Вітаннячка, гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. Але спярша нечаканае прызнанне ад дэпутата Олега Гайдукевича. Вот скажите, мне надо жениться, как мне влюбиться? Как мне поверить женщине, что она любит меня, а не Гайдукевич? Не депутата, не известного человека, а меня. Как поверить? Как? Я не знаю. Пафосны фільм да 30годдзя Лукашэнкі ва ўладзе заканчваецца дзіўным маналогам пра тое, кого не выбирают у державе. Или родители. Их ведь тоже не выбираем. Но разве кто-то мог дать нам больше? Мы уважаем их мудрость, ценим их опыт, даже если не совсем согласны. А разве в государстве должно быть иначе? Зразумелі? Бацькоў таксама не выбіраюць, як і каго? Шчырая, але небяспечная заява. У Беларусі прэзідэнцкія выбары менш як праз год. І ўлады кроў з носу хочуць усіх упэўніць, што на гэтых выбарах такі некага выбіраюць. А тут на табе, вось гэтае родители не выбирают, а разве в государстве должно быть иначе? Сумнівны падарунак на 30годдзя перамогі на выбарах. Патрыятычнае выхаванне дзяцей і падлеткаў у Жодзіне выйшла на новы ўзровень. Выхаванцы цэнтра «Вектор» вучацца ламаць пліткі з літарамі аб казкі па камандзе «Делай как я». Внимание! Делай как я! Делай! І звярніце ўвагу на гэты гендерны рэверанс. Калі ты дзяўчынка, дык атрымліваеш права паламаць сваю плітку аб казку таварыша. Дэкан журфака БДУ Алексей Беляев пакрыўдзіўся на армянаў за тое, што яны павіншавалі з Днём незалежнасці народ Беларусі, а не Александра Лукашенко особисто. Когда сейчас, в угоду вот нынешней политической ситуации, армянское руководство пытается закрыть глаза и забыть историю, ну, это просто некрасиво, это такое абсолютно как бы детские какие-то моменты поведения, которые недостойны настоящих серьезных политиков. А вось пра якую гісторыю чамусьці забыўся сам Беляев. З 2018 по 2022 год Беларусь пастаўляла Азербайджану зброю, якой ён пасля ваяваў з Арменіяй. Хаця Беларусь была саюзніцай Армении. Вось гэта достойное поведение настоящих серьезных политиков. А зараз вы пачуеце самае горшае выкананне песні васьмікласніца Віктара Цоя ў гісторыі. Адказнасць за гэты гукавы тэракт бярэ на сябе Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі. Схватил по всей стране тысячи ребят, белорусский студенческий отряд. Белорусский студенческий отряд. Ну ладно, наконт васьмікласніцы мы пажартавалі. Насамрэч гэта когда твоя девушка больна. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.